Прывітанне ўсім! Вас вітае добраранак! Надвор'е цудоўнае, настрой таксама! А ў каго настрой яшчэ сонны, абяцаем вас разбудзіць і развесяліць. Одним словом, мы будем вашими веселыми будильниками. А можа, ранішнімі клоунамі? Не, самыми веселыми сябрами, потому что самые веселые жарты и смех у компании самых лепших сябров. І гэта, між іншым, навуковы факт. Калі так гаворыць Лесік, значыць, так і ёсць. И тое, что мы, вядучыя Добраранка, стали для многих самыми лепшими сябрами, таксама навуковы факт. Факт ці не? О, як гучна адказваюць нашы гледачы. Сябры, мы таксама вельмі рады, што вы так уважліва глядзіце ўсе нашы выпускі, актыўна ўдзельнічаеце ў нашых конкурсах і дасылаеце нам свае лісты. Мы вельмі любім разглядаць вашы малюнкі, а яшчэ больш чытаць пра вашы поспехі. Гледачы сваімі поспехамі з намі дзеляцца, а мы з імі не. Трэба выправіць сітуацыю. Давайте подзелімся самымі новымі дасягненнямі. Хто пачне? Кася! Мне трэба трошки падумаць, якое дасягненне самае новае, а якое не вельмі. Таму няхай Лесік пачынае, ну цярпліванечка. Хитренькая якая. Ты зараз як пачнеш успамінаць свае дасягненні, атрымаецца, што ў цябе іх больш. А так і ёсць. Таму, хлопчыкі, лічыцеся, хто з вас пачне, і паспяшайцеся, таму што гледачы чакаюць. Добра, не будзем лічыцца. Я пачну. На гэтым тыдні я падцягнуўся на 2 разы больш, чым на мінулым, і атрымаў у школе на 2 дзесяткі больш. А я паспеў прачытаць на 2 кніжкі больш, чым на мінулым тыдні, і змайстраваў верталёт з паперы. Што? Ваня, ты ведаеш пра верталёт? Не, упершыню чую. І я таксама. Лесік, ты чаму лепшым сябрам не паказаў, як верталёт лятае? Пачакайце трошкі, яшчэ выпрабаванне трэба прайсці. Мне здаецца, што вы зараз крыху выхваляліся. Калі толькі трошачкі. Праўда, Лесік? Правда? А ты, Кася, якімі дасягненнямі можаш падзяліцца? Слухайце і запамінайце. Я навучылася танцаваць ча-ча-ча, даведалася, як па-японску прывітанне, дачытала энцыклапедыю сонечных зайчыкаў, намалявала свой партрэт, яшчэ пералічваць. Мне здаецца, што дасягнення ў нас дастаткова, але ў нашых гледачоў іх не менш. Таму лічу, што самы час пажадаць усім новых перамог і падарыць узнагароду ранішні мультфільм. Наш сябар Андрейка з горада Смаргоні даслаў нам пытанне. Ці зможам мы знайсці на яго адказ? Трэба вельмі пастарацца, таму што сябрам мы заўсёды дапамагаем. Слухайце, мы са сваёй сястрычкай паспрачаліся, які звер лічыцца самым злосным. Ой, як страшна. І каго Андрэй са сваёй сястрычкай назваў самым злосным зверам? Хлопчык лічыць, што гэта мядзведь, а яго сястра, што гэта кракадзіл. Ну, вядома, што кракадзіл. У яго ж 60 зубоў, а ў даўжыню гэты зубастык ажно 7 метраў, і яму ўсё роўна каго зашчоўкаць у сваёй пашчы. Кракадзіл нават камні можа праглынуць, вось. А ты, Лесік, як лічыш? Я лічу, што самы злосны звер гэта мядзведь. Мядзведь вельмі вялікі і разумны. Ён цудоўна запамінае дарогу да самых ягадных месцаў і нават праз некалькі гадоў можа іх знайсці. А вы ведаеце, што мядзведь можа бегчы з вельмі вялікай хуткасцю, амаль 40 км ў гадзіну. Гэта як аўтобус па горадзе ідзе. Ваш мядзведзік не можа быць злосным. Дайце яму мёду, і ён будзе радавацца як дзіця і не будзе нікога пужаць. І кракадзілу можна даць на снеданне рыбку, і ён будзе задаволены і нават усміхнецца ў адказ. Так што мы павінны адказаць Андрэю? І Андрэй, і яго сястрычка могуць лічыць сябе пераможцамі ў спрэчцы. А зараз усе нашы гледачы могуць перакусіць чым-небудзь карысным. А яшчэ разам з намі паглядзець мультфільм. Сёння амаль ва ўсім свеце адзначаюць свята працы і вясны. Свята працы, а на заняткі ісці не трэба.
Але мы можем працаваць дома, навесці парадак у сваім пакоі, пасадзіць кветкі ў двары. А яшчэ можна пагуляць на вуліцы ці схадзіць у тэатр. Тэатр я вельмі люблю і хадзіла на спектаклі много разоў. Толькі мне вельмі хочацца наведаць які-небудзь незвычайны тэатр. Ёсць такія. Напрыклад, калі адправіцца ва В'етнам, там можна ўбачыць лялечны тэатр. А ён адрозніваецца ад нашых. Так, лялькаводы ў гэтым тэатры ходзяць па вадзе, а замест лялек у іх агародныя пудзелы. І калі выключаецца святло, здаецца, што лялькі самі рухаюцца па вадзе. Ух ты! А яшчэ вельмі цікава ўбачыць тэатр ценяў. А дзе такі ёсць? З'явіўся ён у Кітаі, а цяпер яго можна ўбачыць у многіх краінах. А мне здаецца, што такі тэатр можна наладзіць і ў сваім пакоі. І акцёрамі могуць быць сябры ці нават бацькі. А сюжэт для п'есы можна прыдумаць разам і разам зрабіць розныя фігуркі. Уяўляю, як будзе здорава, калі мы свой тэатр зробім. Сябры, дарэчы, і вы можаце свой спектакль прыдумаць. А пасля дашліце нам ліст ці фота, як у вас усё атрымалася. А можа вы і нас запросіце на свой спектакль? А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Усе мяне пазналі. Як жа цябе не пазнаць? Кася, ты выглядаеш як знакамітая актрыса? Дякую за знакамітую актрысу. Але я думала, што вы мяне не пазнаеце. Сваю любімую артыстку пазнаеш заўсёды. А вы ведаеце, што тэатральнымі маскамі карысталіся яшчэ ў старажытным Рыме і Грэцыі? Што? Тэатр існуе так здаўна? Менавіта. А яшчэ ў старажытнай тэатральнай маскі быў сакрэт. Мы ніколі нават не чулі пра такі. Слухаем цябе уважліва. У старажытных акцёраў у масцы быў спецыяльны ўзмацніцель гуку. Здорава, Здорава. І акцёраў можна было пачуць нават з самага далёкага месца ў зале. Гэта мне такую маску трэба, каб у ёй на сцэне выступаць і на канцэртах спяваць грамчэй за ўсіх. А мне, каб усіх гледачоў добраранка будзіць. Але гучны голас лепш спецыяльнымі практыкаваннямі трэніраваць. А хіба так можна? Можна. Усе вершы, якія вам задаюць на памяць, трэба чытаць вельмі выразна. А мне вельмі дапамагае чытаць выразна, калі я ўяўляю верш быццам невялікае кіно. Малюнкі розныя ў галаве праносяцца. А я адкрыю вам свой сакрэт, як хутчэй вывучыць верш на памяць. Трэба яго спачатку праспяваць. І вы можаце паспрабаваць спосабы Касі і Лесіка і з сябрамі сваімі падзяліцца. Надышоў час развітвацца. Толькі спачатку давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Я нагадаю, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу о 7 гадзіне раніцы на тэлеканале Беларусь-3. Не сумуйце, хутка мы зноў скажам усім добрага ранку. Не праспіце!